Вітаю, шановні сябры! Сёння на кухні правабарончага цэнтра «Вясна» мы паразважаем на тэму барацьбы з тунеядцамі. Апошнім часам мы шмат чуем афіцыйных заяваў, чытаем дзяржаўных СМІ, дзе выказваюцца самыя розныя ідэі па барацьбе з асобамі, якія не працаўладкаваны. Прапановы гучаць самыя розныя. Ад прымусовага працаўладкавання такіх людзей да нават адказнасці адміністратыўнай або крымінальнай для асобаў, якія не працуюць. Сёння на гэтую тэму мы паразважаем з юрыстам Паўлам Сапелкам, а таксама з намеснікам Беларускага кангрэса дэмакратычных прафсаюзаў Сергеем Антусевічам. І я, напэўна, адразу перайду да пытанняў. Вось сама ідэя прымусовага працаўладкавання людзей, якія па тых ці іншых прычынах не працаўладкаваны. Наколькі гэта адпавядае і Канстытуцыі Рэспублікі Беларусь, і тым міжнародным абавязацельствам, якія Беларусь узяла на сабе ў сферы, ў гэтай сферы? Ну, гэта абсалютна не адпавядае ні Канстытуцыі, ні працоўнаму кодэксу, і тым больш канвенцыі нумар 29, якая была прынятая ў 1930 годзе і ратыфікаваная тады ж БССР, у 1956 годзе. І вось гэта проста такое брутальнае парушэнне правоў чалавека, правоў працоўных, яно, ну, з пункту гледжання і беларускіх незалежных прафсаюзаў, і з пункту гледжання міжнароднай канфедэрацыі прафсаюзаў, яно проста, ну, недапушчальнае і павінна, не, такого проста не павінна быць. Павел, ну вось мы чуем з вуснаў, тым ліку, і асобу, які займаюць высока пасты ў дзяржаве, і юрысты, і таксама, напэўна, маюць нават навуковыя нейкія званні, і старшыня Верховнага суда, начальнік, напрыклад, мінскай міліцыі. Ідэі самыя розныя агучваюцца, вплоть до, напрыклад, ізаляцыі некаторых асобаў, якія не працуюць. Ну і, як казаў, напрыклад, спадар Барсуков, начальнік гусмэра выканкама, псуюць твар нашага горада. Ну, выявляецца на вазе бездомная асоба. Як з пункту гледжання правоў чалавека можна глядзець на гэтую сітуацыю, такія прапановы? Ну, как мы должны смотреть, это понятно. Мы должны помнить о том, что есть международные обязательства Беларуси в сфере соблюдения прав человека. Это, в частности, Международный пакт о гражданских и политических правах, где напрямую запрещено заключение людей, тех, которые не совершили уголовно наказуемого преступления. А как это будет? Ну, в принципе, нашим представителям и исполнительной, и, к сожалению, судебной власти не впервой отправлять в заключение тех людей, которые не совершали преступления. Я имею в виду в данном случае не несправедливый приговор, это я говорю о системе лечебно-трудовых профилакториев. Да вот, да речи, да слова, лечебно-трудовой профилактории. Правоборочий центр «Вясна» совместно с Международной федерацией за права человека рыхтовал доклад о примусовой праце, элементах примусовой праце. Мы накировали его у комитета по социальных и экономичных правах. В выніку чаго ёсць рэкамендацыі да Урады Беларусі поўнай ліквідацыі сістэмы ЛТП, кароткатэрміновых контрактаў, сістэмы працы прымусова абавязаных ліц. Але вот эта вот рыторыка, она сведчыць, што мы не крухаемся ў іншым накірунку. Ну, гэта так і ёсць, таму што гэта не першы, скажам, правабарочны цэнтр «Вясна» быў не першы у гэтых закліках да Рэспублікі Беларусь і да в этих скаргах до международных организаций. Мы так само уже давным-давно про это говорим, и говорим еще и про то, что человек, который является беспрацовным и отрымливает мизерный в померах 10 долларов это пособие по беспрацовью, он повинен стать на биржу працы и отпрацовать обовязковые этой працы. Это так само примусовая праца, и это уже тягнется шмат годов, есть кожны квартал, кожны райканкам выпускае сваю пастанову, колькі там чалавек павінен гадзін гэтых адпрацаваць у сельскай гаспадарцы ці па прыборцы тэрыторыі. Гэта, ну,
Для кагосьці можа быць гэта і нармальна, але для чалавека, які мае кваліфікацыю, які проста страціў працу па нейкіх аб'ектыўных прычынах, гэта прыніжэнне асобы, і гэтага ну, проста не павінна быць, і з гэтым таксама трэба пра гэта памятаць і змагацца. Ну, мы бачым, што рыторыка ўладаў тут адназначна, і часам гэта прыводзіць да з'яўлення такіх шэдэўраў прававых, як дэкрэт нумар 9, напрыклад, аб мадэрнізацыі дрэваапрацоўчага прадпрыемства, які фактычна з'яўляецца такім прымусовым замацаваннем чалавека на сваім працоўным месцы. Ведаеце, Валентын, я кажу, што мне, я калі першы раз пачуў пра гэта, і да мяне звярнуліся журналісты, я не ну, сам таксама чуў па тэлебачанні ў навінах, як паказвалі. Для мяне гэта проста была рэакцыя чалавека раз'юшанага, крыху неўраўнаважанага, і ў гэты момант, які проста даваў даручэнні. Але я так лічу, што ўсё гэта так, ну, пройдзе гэты папулізм. Так, гэты пыл пройдзе, і ніхто не будзе на гэта звяртаць увагі, і тым больш не з'явіцца такога дакумента. Па-першае, дакумент рыхтаваў камітэт дзяржаўнага кантролю, які просто не меў вопыту да гэтага выдання такіх нарматыўных дакументаў. Па-другое, калі ён уступіў ўжо ў дзеянне, нашы апаненты заўсёды казалі, што ну пакажыце выпадкі, як ён працуе. То есть няма выпадкаў, значыцца, але гэта не азначае, што ён не дзейнічае, што ён не дзейсны, так. Ну, што іх не можа не быць. Што іх больш не можа не быць. Больш таго, пачаліся размовы таксама, што такі самы дэкрэт можа з'явіцца в аграпрамысловым комплексе. То есть прывязаць чалавека да калгаса, да саўгаса, да гэтых палеткаў, і каб ён за мізэрны заробак таксама ці без заробку за працадні адпрацоўваў гэтай вось павіннасць. Ідэя не новая, канешне. Абсалютна, гэта ўсё не вынаходніцтва. Мая мама когда-то была без паспарта в беларускай глубінкі в калхозе і получила его, когда сестра ее выписала в город. Да, вот вертаючыся да гістарычнага кантэксту. В принципе, як бы тут таксама нічога новага немає. Ідэя барацьбы са сацыяльнымі элементамі, яна ў мінулым эксплуатавалася даволі актыўна рознымі рэжымамі, і камуністычнымі, і іншымі, і неонацысцкімі. А вось калі раптам сапраўды будуць внесены змены ў крымінальны кодэкс, і, напрыклад, крымінізавана, мы вернемся да практыкі Савецкага Саюза, і будзе крымінізавана тунеядства, брадзяжнічыства, папрашайнічыства, што мы будзем у гэтай сітуацыі рабіць, як прабаваць? Ну, мне хотелось бы сказать, что, наверное, так не получится, что это вот останется все в той же в режиме риторики. Но вот был такой случай, когда эта риторика воплотилась в нормативный акт. Но сейчас эта риторика, она тоже пока еще ну, не совсем конкретная, где-то там путаются, перемешиваются. Пытание податка подания. Тунеядцы, которые не работают, и тунеядцы, которых выделяют отдельно, которые вроде как работают, но не содержат, не несут социальные нагрузки. И тут еще встает вопрос, так, а кого еще, кого из них будут криминализировать, жизнь, чью жизнь будут криминализировать? И какие подходы будут? С одной стороны, хотелось бы, чтобы хотя бы те, кто работает и по каким-то причинам не платят подоходный налог или социальные платежи, остались на свободе. Ну, это уже, конечно, шутка. Ну, тут, до речи, мне кажется, что ти наумысно, ти не наумысно, иди смешание этих речей, потому что, коли кто-то работает в серой сфере и не платит податков, ну, так за это как бы была и так, отказность административная и криминальная, есть налоговые органы, которые отказаны за выявление таких фактов, притягнение их до отказности. Але мы как бы ведзем гаворку пра менавіта людзей, якія не працуюць і не маюць даходаў. Можа чалавек не мець даходаў. Ну, гэта азначае, што ўлады будуць спрабаваць нейкім чынам прымусова яго працаўладкаваць. І таму што калі чалавек не мае даходу, значыць, ён не можа несці гэтай сацыяльнай нагрузкі, ён не можа плаціць падаткі, значыць, дзяржава павінна паклапаціцца пра тое, каб ён меў гэты даход. І ну, гэта сапраўды гэта азначае, што тое, што Рэспубліка Беларусь проста дэкларуе, напрыклад, тое, што ў нас ёсць там гэта еўразійская эканамічная прастора, якая падразумявае
і свабодны рынок капітала і працоўнай сілы. Гэта азначае, што чалавек павінен быць прывязаны, то есть ён не можа шукаць працу ні ў Расіі, ні ў Казахстане. Ну, натуральна, што мы маем на ўвазе, перш за ўсё, што тое, што рынок працоўнай сілы, ён такі не цывілізаваны, і тое, што людзі сапраўды выязджаюць на заробкі, але яны зарэгістраваны тут, яны прывозяць у краіну грошы, яны трацяць гэта ў беларускіх крамах і купляюць тут беларускія рэчы. И теперь дают семьи. Ну, я бы, кстати, еще заметил, что совершенно незаслуженно вот эту категорию людей выталкивают в какое-то такое серое маргинализированное поле, потому что вообще вопросам налогообложения у нас посвящено две части налогового кодекса. Это там довольно такой большой комплект разного рода норм, часть из которых направлена на то, чтобы по каким-то причинам освободить человека от налоговой нагрузки. Вы же помните, что по налоговому кодексу не платят подоходный налог те, кто не являются налоговым резидентом. То есть это вот те самые люди, которые где-то там работают. Да, жертвуют связями с семьей для того, чтобы содержать эту семью. Если они находятся там более чем полгода, то они не платят совершенно легально эти налоги. Ну, они платят иншей державе, так скажем, по местотрыманию дохода. Не платят налоги те, кто декларирует свой доход и пересылает этот доход в банк Беларуси. Это тоже ему предоставило такое право государство. В межах эксперимента. Да. То есть не надо говорить о том, что все те, кто по какой-то причине не вносят прямо вот так вот деньги в бюджет, не участвуют в его формировании. По какой-то причине государство так решило. Ну и потом же есть податки, которые не подкладываются податку вкладанию, когда они меньше некого минимального там помера. Да. То есть держава да. так само сама выжила. А есть те, которые являются те суммы, на которые распространяются налоговые вычеты, там, которые не включаются в налогооблагаемую базу. Вот государство, например, решило, что пускай граждане сами строят жилые помещения, и в том случае, если они являются нуждающимися в улучшении жилищных условий, им уменьшается налогооблагаемая база. Там, ну, одним словом, к этому надо подходить вообще-то как-то немножко по-цивилизованнее. Ну, і ці прапановуюць нейкія рэальныя прапановы, каб зацікавіць людзей, напрыклад, выплачваць грошы ў пенсійны фонд. Ось, таму што статыстыка сведчыць трошкі пра іншы, што мужчына, напрыклад, сярэднім падтрымлівае пенсію 4 гады. Грошы гэтыя потым нікому не вяртаюцца, ні сваякам, ні дзецям. І так узнікае пытанне, навошта іх выплачваць. Бо пенсійная рэформа павінна была быць здзейснена 20 год таму, так. А не вось такімі некімі захадамі, што тое самае і цяпер, што павялічылі гэты стаж працы да 15 год і фактычна таксама прымусілі чалавека, які не выпрацаваў стаж, працаваць да дасягнення вось гэтага менавіта стажу да 15 год. То есть, ну, такія ж праблемы ажидаюць і сацыяльную сферу, например, медыцыну. Да, можно установить сейчас плату за посещение тех или иных специалистов для тех, кто не имеет, там, я не знаю, условной какой-то страховки, кто не выплачивает деньги в ФСЗН. Но не случится ли так, что эти люди придут, получат некачественную услугу медицинскую и спросят с этого медицинского учреждения? Ведь не секрет, что многие сейчас говорят о том, что дайте мне возможность платить, но дайте мне и встречное исполнение, дайте мне возможность получить качество услуг. Послуг. А я бы хотел вот что запытать. В принципе, теоретично мы поразважаем, что будет принят такий закон, и какие соправды предугледят примусовое працевладкование неких категорий громадян, которые не працуют. В данном выпадку можно вспомнить про то, что менавіта самыя сур'ёзныя санкцыі дачынення да Беларусі
былі якраз такі зробленыя па лініі міжнароднай арганізацыі працы за парушэнне правоў прафсаюзаў. Гэта былі пазбаўленне гандлёвых прэферэнцый у гандлі з еўразвязам. У дадзеным выпадку ці не пагражае, ці няма пагрозы беларускім уладам патрапіць такую непрыемную гісторыю ў сувязі з тым, што яны такія інавацыі праводзяць у краіне? Я не хачу там нейкі прарост казаць, але тое, што міжнародная арганізацыя працы столькі год яе ўвага, яна не аслабівае, яна пастаянная. То есть Беларусь, акрамя гэтых гандлёвых прэферэнцый, ўжо 6 разоў патрапляла так званы чорны спіс, спецыяльны параграф міжнароднай арганізацыі працы. То есть кожны год на сесіях канферэнцыі міжнароднага бюро працы разглядаецца беларускае пытанне. І падманваць гэтую паважаную арганізацыю просто не ўдасца. І, на жаль, там таксама гэта мы все цудоўна разумеем, што ўсе гэтыя міжнародныя арганізацыі, яны вельмі інертныя ў сваіх дзеяннях. То есть яны будуць спрабаваць выкарыстаць усе механізмы для таго, каб прыцягнуць да розуму, да некага сумлення, калі можна так казаць, дзяржавы, каб улады вярнуліся на шлях законнасці, на шлях выпраўлення, але практыка сведчыць пра іншае. Тое, што не толькі не выпраўляюцца, не толькі не выконваюцца тыя рэкамендацыі, якія былі зробленыя для Рэспублікі Беларусь, яны, гэтая дзяржава, наша дзяржава, ўсё больш і больш завязвае гэтых вузлоў, якія, ў прынцыпе, не вырашаюць эканамічных праблем краіны, а толькі паглыбляюць гэты разрыў паміж і стасункі паміж міжнароднымі арганізацыямі і такой арганізацыяй, як міжнародная арганізацыя працы і краіны. Ну, я таксама думаю, што падчас праходжання Беларусі ў чаргова універсальны перыядычны агляд, нам таксама прыйдзецца згадаць, калі такі закон будзе прыняты у гэтай частцы, а таксама іншыя выпадкі элементу прымусовай працы падчас абмеркавання універсальнага перыядычнага агляду. К сожалению, Беларусі не впервой не прызнаваць цих рекомендацій, цих или иных, которые не нравятся в силу того, что они задевают некоторые нарушения, которые в Беларуси таковыми не считаются. Например, до сих пор Беларусь ничего не решила по поводу рекомендаций, связанных со свободой слова, со свободой собраний. Точно так же она может не решить ничего и с рекомендациями по поводу принудительного труда. Ну, я тут хотел бы сказать, что пытание порушения социальных и экономичных прав, элементы примусовой працы, тема довольно цікавая, и она выкликает великую цікавость у украинского сябру Совета по правам человека ООН, потому что политические и гражданские права, ну, на это завсёды могут сказать, ну, это бывает, там, в этой стране. Але калі ты гаворыш пра прымусовую працу, гэта досыць сур'ёзнае парушэнне. Я, Валентин, магу прыгадаць недаўні візіт генеральнага сакратара Міжнароднай канфедэрацыі прафсаюзаў Шарон Бароу, калі яна ў верасні прыехала і сустракалася з міністрам працы Марыянай Шчоткінай і ейным намеснікам Ігарам Старавойтавым. Яна і пра гэта таксама прыгадала, што, ведаеце, у М'янме ці Бірме ваенная хунта таксама прыковывала працоўных да станкоў кайданкамі. Да, ланцугамі. Ланцугамі, кайданкамі. І, ведаеце, мы ўвесь гэты час змагаліся і перамаглі. І не думайце, што мы зыдзем з Беларусі і так проста будзем глядзець на ўсё тое, што тут робіцца. Таму, ну, ваенная хунта колькі? 20 год была ў Бірме. Ну, Мы маем таксама прыкладна гэты час, я думаю, што пры нашым жыцці дачакаемся яшчэ, калі ў нас ўсё будзе абсалютна нармальна і ўвойдзе ўсе межы і ўсе нормы міжнароднага права будуць выконвацца, і мы вось гэтыя часы будзем прыгадваць усмешкай таксама можа на такой самай кухні і прыгадваць гэта як такі адреналін, які быў у нас у нашым жыцці і дазваляў нам таксама разважаць і пісаць гісторыю гэтай краіны. Хотя, мне кажется, вот эта история с тем вниманием, которое
Политики уделили людям без работы, без такой социальной цели в своей жизни, она все-таки могла бы пойти немножко другим путем. Не наручниками к станку, а создать какие-то, придумать что-то такое для того, чтобы социализировать этих людей, я не знаю, там попробовать их на какие-то краткосрочные контракты устраивать, там, буквально вот поработай ты хотя бы недельку, получи деньги, почувствуй вкус заработанных денег. Ну, тут треба заходить так само с того, что в любом громадстве есть люди, которые, ну, являются социальными людьми, и они не будут працевать, и они не хотят працевать. И это, в принципе, их право, право выбора ладу життя, так скажем. Вот, и поводле нашей конституции право на працу, оно гарантовано нам именно это как право. И пока что оно является таковым, оно не является обовязком в отрознении от советской конституции. Тому, конечно, нас не могут не турбовать все эти дискуссии относно примусовой працы в Украине, поскольку это серьезно посягает на основные права граждан. На этом мы будем завершаться. Дякую удельникам за удел в нашей размове. До новых встреч.